пэўна, немагчыма прыдумаць больш банальнай назвы для відэа, прысвечанага Владзіміру Дубоўку, чым што-небудзь кшталту «Пялёсткі і дзіды» альбо «Шыпшына Владзіміра Дубоўкі». Бо гэты ягоны верш «У Беларусь мая шыпшына», дзякуючы таму, што ён уваходзіць у школьную праграму, усе яго яшчэ па сёння вучаць на памяць, цытуюць, пераасэнсоўваюць у мемах, пераасэнсоўваюць у нейкіх парадыйных альбо постмадэрных радках. Ведаем мы такі радок «У Беларусь мая шыншыла», аўтарства якога прыпісваецца розным маладым паэтам. В любым выпадку гэта візітная картка Владзіміра Дубоўкі. І нягледзячы на хрэстаматыйны глянец, які ляжыць на гэтым вершы, гэта, безумоўна, тэкст варты разгляду у межах нашай гутаркі пра тое, хто і як ствараў у тэкстах уяўлення пра Беларусь. Владзімір Дубоўка – адзін з самых значных творцаў у беларускай літаратуры, прычым значны не толькі і нават, возьму на сябе такую смеласць сказаць, не столькі мастацкімі тэкстамі, якіх ён не паспеў напісаць класічную колькасць, колькі сваім жыццём, сваёй біяграфіі. Даволі добра вядома сёння пра жыццёвы шлях Владзіміра Дубоўкі, даволі добра апісаны ягоны ўклад у беларускую не толькі літаратуру, але ўвогуле культуру. Але зноў жа, калі чалавек становіцца такім прызнаным класікам, губляецца сапраўдная вартасць ягоных хрэстаматыйных тэкстаў. І я хацела зараз перачытаць гэтыя радкі, усім вядомыя, стакроць паўтораныя на школьных уроках, перачытаць і крышачку пагутарыць аб тым, якой з'яўляецца Беларусь у Дубоўкі і, адпаведна, у паэтаў ягонага пакалення, бо гэта ўжо новая песня на старой зямлі. «О, Беларусь, моя шыпшына, зялёны ліст, чырвоны цвет. У ветры дзікім не загінеш, Чарнобылем не зарасцеш. Пялёсткамі тваімі стану, на дзіды сэрца накалю. Тваіх вачэй пад колер сталі, прамення яснае люблю. Ніколі пройме з дзікім ветрам не развіваць дзявочых кос. Імкнешся да камуны свету, каб радасць красавала скрозь. Варозасць шляху не зачыніць, у перашкодах дух расце. О, Беларусь, моя шыпшына, зялёны ліст, чырвоны цвет». Недарэмна Дубоўка лічыўся і цяпер лічыцца паэтычным лідарам пакалення. Здавалася б, што тут такога лідарскага ў гэтых простых, навязлых у зубах радках. Але давайце вспомнім, як агульны тэкст тое, што казалі пра Беларусь папярэднікі Дубоўкавы. Тое, якой малявалі Беларусь усе, хто пра яе разважаў. Гэта была патрыархальная зямля, гэта было поле з авечкамі і пастушкамі, гэта была такая біблійная касмічная гармонія зор і чалавека, дзе людзі ядзяць галушкі ў кляновым соку, ў бярозавым, пасвяць коні, любуюцца, як Настасья збірае шчаўя. Гэта быў расповед пра мару. Краіна, якую апісвае Дубоўка ў сваім праграмным вершы, гэта краіна, у якой разам з пялёсткамі ёсць і дзіды. Шыпшына – гэта не ружа. Шыпшына – гэта лясная ружа. Гэта кветка, якая вырастае сама па сабе. Гэта кветка, праз якую немагчыма прадрацца, а калі ты трапіў у яе абдымкі, то ты адтуль без траўмаў не выйдзеш, ты не выйдзеш адтуль цэлым насамрэч. Пялёсткамі тваімі стану, на дзіды сэрца накалю. Ніякіх іншых варыянтаў у Дубоўкі няма размовы пра Беларусь, акрамя як быць наколатым на дзіды. Параўнайце гэта з аўтарам
аўтарамі іншых такіх беларускіх светабудаўнічых тэкстаў, якія ўвесь час спрабуюць збегчы ў Беларусі як у вырай. Гэта не вырай, гэта менавіта тое месца, дзе змагаешся. Зноў жа традыцыйная штука параўноўваць Беларусь з дзяўчынай. Да? Мы ведаем там і Бандароўну, і наогул эту нашаніўскую традыцыю. Беларусь, жаночы род гэтага назоўніка, гэтага наймення, сам як бы вот эту метафору робіць магчымай. У Дубоўкі гэта не ціхая беленькая дзяўчынка на беразе ракі, да, якая мые сарочку свайму каханаму. У яе вочы пад колер сталі, ад яе праменіць яснае, а не цёплае праменне. Тут няма ніякай пяшчоты. Любоў да гэтай краіны, і яна пазбаўленая любой рамантычнасці. Яна вельмі рэалістычная, яна вельмі рэальная, такая, якой яна бывае ў сапраўдным жыцці. У ветры дзікім не загінеш, Чарнобылем не зарасцеш. Гэта, ведаеце, як з базыльянскімі мурамі, якія хацелі атабраць у беларусаў, і гэтым пацвярджалі, што яны і ёсць беларускія. Калі ты сцвярджаеш, што твая краіна не загіне ў дзікім ветры і не зарасце Чарнобылем, гэта значыць, што ўвесь час такая небяспека існуе. І ты яе усведамляеш, і ты разумееш, што існаванне гэтай краіны, яно магчымае толькі тады, калі ты будзеш змагацца з ветрам, які развівае твае косы, але ніяк не разаве, і што ты будзеш нешта рабіць з Чарнобылем, якім яна збіраецца зарасці, без тваёй увагі. Ніколі пройме з дзікім ветрам не развіваць дзявочых кос, імкнешся да камуны свету, каб радасць красавала скрозь. Гэтая камуна свету, гэта не зусім стандартны бальшавіцкі лозунг, які ў 25-м годзе, калі быў напісаны верш, мог натуральна з'явіцца у паэзіі тагачаснай маладых беларусаў. Гэта менавіта камуна свету ў тым жа самым сэнсе, у якім марыў пра кааперацыю Ігнат Канчэўскі. Гэта менавіта супольнае жыццё ў імя света. Гэта менавіта супольныя каштоўнасці, якія маюць на ўвазе тую ж самую нябесную гармонію, якую бачылі ў Беларусі Міцкевіч, Чачот, Кульбак, да, і ўсе астатнія, хто любіў сваю старонку. Але камуна – гэта тое, што ствараецца, тое, што робіцца рукамі. Гэта цалкам стваральны пафас, гэта цалкам прынятая на сябе адказнасць чалавека за тую краіну, якую ты не проста намалюеш, не проста в летуценнях сваіх уявіш, не проста прыгожымі словамі апішаш, а гэта менавіта заяўка на тое, што яна будзе будавацца, бо камуна не раджаецца сама сабой. Тая гармонія, да якой імкнецца Дубоўка, яна складаецца з двух вельмі небяспечных рэчаў. Пялёсткаў, якія вельмі хутка аблятаюць і пераўтвараюцца ў пыл, і дзідаў, аб якія ты можаш параніцца. Тут няма ніякай аркадыі, няма ніякага замілавання гэтай спадчыны, якая табе дасталася. Тут менавіта будаўнічы пафас. Пафас чалавека, які збіраецца гэтую зямлю сваімі рукамі уласнымі будаваць насуперак. Не проста будаваць, далей будуй, а будаваць менавіта насуперак. Гэта зусім іншая тактыка і стратэгія будаўніцтва. Варожасць шляху не зачыніць, у перашкодах дух расце. Be character, як кажуть, да? Робіш характар, калі ты перажываеш усе гэтыя перашкоды, і яны таксама з'яўляюцца умовай для гэтага ўтварэння. І зноў жа мы вяртаемся да той карціны свету, якая будавалася у 19 стагоддзі, будавалася на пачатку 20-га, калі
дзеля таго, каб было лягчэй прыняць Беларусь у якасці вось сваёй радзімы, яна была такой прыгожанькай, рамантычнай. А Дубоўка свайму чытачу і сабе, адпаведна, прапануе вельмі жорсткую, сталёвую, суровую зямлю, парослую шыпшынай, а не рутай і мятай, в якой адзінае, ну вот, што цябе чакае дакладна, гэта тое, што ты ўвесь скрывавішся аб яе дзіды. Гэта, канешне, верш далёкі ад замілавання, але гэта верш таксама пра любоў. Такую любоў, якую гатовыя былі адчуваць, несці і несці як сваю адказнасць паэты менавіта маладога пакалення. Разам з Дубоўкам, зноў жа, тут немагчыма сказаць, хто быў першы, мы, канешне, можам паглядзець на дату там выпуска верша, альбо мы можам паглядзець на там дату выхада зборніка, але гэта не кажа пра першаснасць, бо ўсе яны жылі адным і тым жа запалам, адной і той жа мэтай. Разам з вось гэтым пакаленнем міжваенным маладых хлопцаў нарэшце у беларускую літаратуру врываюцца вось гэтыя тэмы горада, тэмы развіцця, тэма будучыні, тэма прагрэсу, тэма будаўніцтва праз перашкоды, праз прапоны менавіта. Вось гэта ўжо такі вельмі канструктыўнае разуменне таго, чым ёсць Беларусь. Маладое пакаленне, тое, якое адным з пунктаў сваёй праграмы аб'явіла барацьбу са старымі, яны ж не проста спрачаліся з невялікім размахам тэм літаратуры Багушевічавай і Адраджэнскай, Купалавай. Яны ж не проста спрачаліся з гэтай вясковай пастаральнасцю, якая была ўласцівая тэкстам да іх. Яны менавіта канцэптуальна мелі зусім іншыя мэты. Яны не плакалі над Беларусю, не замілоўваліся ёй, не дамалёўвалі ёй нейкія неісныя рысы, яны не рабілі з яе казкі. Яны менавіта гатовыя былі будаваць. І тут, канешне, урбаністычная лірыка, безумоўна, адпавядала вось гэтай мэце, вось гэтаму запалу. Безумоўна, эксперымент у вобласці формы, да, які яны сабе дазвалялі, іншы раз, як копіі паэтаў з іншых культур, а іншы раз і як узоры сваіх уласных пошукаў. Але гэта зусім іншы падыход да тэкста пра Беларусь. Гэта зусім іншы тэкст. Гэта тэкст, які цалкам адкрываецца да рэальнасці, пры ўсім пры тым, што над ім яшчэ вісела цэнзурная пліта, да, і там таксама ёсць вялікія пытанні да той карціны, якую яны стваралі, але гэта, безумоўна, вось гэтая гатовасць рабіць. Ёсць у Дубоўкі бліскучая абсалютна паэма «Кругі», адзіная з ягоных паэм, якую ён паспеў зрабіць так, як ён наогул рабіў свае тэксты, шматкроць перапісваючы, там мяняючы структуру, асэнсоўваючы там нейкія ўступы, каментары, публіцыстычную барацьбу, якую ён абавязкова адлюстроўваў у паэмах. На жаль, ад яго мы маем вось адзіны такой якасці цэльны тэкст, гэта «Кругі». Астатнія паэмы яны адразу ж выклікалі спрэчкі, выклікалі цкаванне, выклікалі забарону і так і засталіся недаапрацаванымі, я так думаю. А «Кругі» – гэта паэма бліскучая менавіта і па форме, і па змесце, і па тых мэтах, якія там прагавораны прям, і в кругах. Акрамя таго, што ёсць спроба пабудаваць новы образ Беларусі, такі рэчыўны, вось ён апісвае, як ён едзе з Масквы на Менск, вось гэты шлях. Тое, што ён бачыць з акна цягніка да Вязьмы, і потым пасля Смаленска, як ён на гэта глядзіць,
ці падабаецца яму ці не, спойлер, не, ён хоча, каб все было па-іншаму. І ён піша: мы жыццё дашчэнту перайначваем, перайначым жа яго хутчэй. Вось яны гэтаксама дашчэнту перайначвалі тую карціну міра, якая будавалася папярэднікамі. І гэта такі першы і пакуль што, сказаць па праўдзе, апошні, першая і апошняя пакуль што спроба перапісаць тэкст пра Беларусь як тэкст не пра старасветчыну, а перапісаць яго як тэкст нават не пра сучаснасць, а тэкст пра будучыню. Менавіта дзякуючы такому запалу тады ў 20-тыя з'яўляюцца першыя фантастычныя раманы, якія выходзяць з-пад пера Змітрака Астапенкі і Янкі Маўра. З'яўляюцца першыя прыгодніцкія раманы, пішуць Вольны, Дудар і Александрович. Выходзяць паэмы, у якіх ідзе такое крытычнае асэнсаванне рэчаіснасці без замілавання, без, а наадварот, нават з такім пад'ёмам муці, кажучы словамі Кляшторнага. Менавіта тады пачынаў пісацца тэкст, у якім было вельмі шмат болю, вельмі шмат драмы, але вельмі шмат перспектыў, менавіта тых, пра якія калісьці Канчэўскі пісаў, што трэба шукаць на іншых шляхах. Надта хутка яны хацелі прайсці гэты шлях, і нам спатрэбілася 100 год, каб наноў, пасля таго, як іх знішчылі і як іх спадчыну схавалі ад будучых беларускіх творцаў, наноў міліметровымі крокамі, але ў тым жа самым накірунку пачаць праходзіць гэтымі няпростымі сцежкамі, прадзіраючыся праз «О, Беларусь, маю шыпшыну».